день, уважаемые наши зрители! С весной всех нас! Прывітанне ўсім, асабліва прадстаўніцам жаночага полу. А почему, Алла Владимировна, именно женщин? Весна же она для всех, и для женщин, и для мужчин. Ну, але ж паглядзіце, вясна і жанчына – гэта ж нешта асаблівае, таямнічае. Ну і ўвогуле, мабыць, усе ведаюць, што багінямі вясны былі Лада і Лёля. Конечно, а тем, кто этого не знал, мы сейчас расскажем о богинях белорусской мифологии. У беларускай міфалогіі багіня Ляля, яе яшчэ называлі Лёля, спакон вякоў лічылася вясёлай багіняй вясны, маладосці, дзявочага хараства і кахання. Яна з'яўляецца дачкой багіні Лады. Нашы продкі уяўлялі яе стройнай, юнай дзяўчынкай, якая ходзіць па праталінах і абуджае зямлю ад зімовага сну. Кажуць, дзе ступае Ляля, там адразу зелянее трава і распускаюцца кветкі. Яна з'яўляецца апякункай маладых дзяўчат, дапамагае ў каханні. Бліскучая, светлая, вясёлая багіня прыносіць цеплыню і шчырасць. Ляля з'яўляецца важным персанажам беларускага фальклору, які ўвасабляе жыццёвую сілу і прыгажосць вясновай пары. У гонар гэтай багіні не пазней, як да 8 красавіка, адзначалася старажытнае свята – ляльнік. Ой, у лузе, дзеванькі гуляюць, вяночкі сплятаюць, радасна спяваюць, ляльнік сустракаюць, вясну заклікаюць. Гэта свайго роду жаночы дзень у народным календары, прысвечаны багіні вясны, маладосці і кахання Лёлі. А што гэта за красуня ды ў вяночку ходзіць? Гэта ў полі лада-лада рэй дзявочы водзіць. Пакланюся нізка-нізка зялёнаму полю, хай жа родзіць шчыра, поўна на дзявочу долю. Лада лічылася багіняй прыгажосці, кахання, апякункай шлюбу і сям'і, якая клапоціцца пра ўрадлівасць, росквіт і дабрабыт. Яна маці багіні Лёлі. Беларусы уяўляюць яе маладой, прыгожай жанчынай з доўгімі залацістымі валасамі, у белай вопратцы. Ладзе пакланяецца спачатку вясны, як багіні, якая прыносіць цяпло, абуджае прыроду, спрыяе пасеву ўраджаю. Яе імя звязана са словамі «лад», «ладзіць», а гэта значыць падтрымліваць у сям'і лад і дабрабыт, аберагаць шлюб. Яе ўзвялічвалі вясною і летам, песнямі і абрадамі, а сімвалам з'яўляюцца бяроза і вянок. Конечно, богини Лёля и Лада – прекрасные представительницы белорусской мифологии. Но вы, Алла Владимировна, упустили еще один факт. Які гэта яшчэ факт? А то, что покровителем весны на Беларуси были не только богини Лёля и Лада, а еще представитель мужского пола – бог Ярила. Ну, Алена Михайловна, вядома ж, я гэта ведаю, але я жанчына, які багіні Лада і Лёля, і поэтому мне больш даспадобы менавіта гэтыя багіні. Але я з вами згодна, трэба расказаць нашым гледачам і пра мужчынскага полу бога вясны. Яшчэ адзін бог весны ў беларускай міфалогіі – гэта бог Ярыла. Запрэгшы коней белагрывых, Ярыла мчыцца ў паднябессі. З ім жаўручок нясе на крылах, весну пралесачцы на ўзлессі. Ярыла – прыгожы юнак у белым плашчы, з вянком веснавых кветак на галаве і жменяй жытніх каласоў, які ездзіць па полі на белым кані і дае святло, цяпло і спрыяе ўрадлівасці палеткаў. Спытайцеся, чаму ён так робіць? А таму, што ў далёкай старажытнасці
калі нашы продкі пакланяліся розным багам, Ярыла з'яўляўся богам вясенняга сонца, вясенняй урадлівасці і землядзелля. Ярыла таксама абуджаў прыроду і быў апекуном закаханых і земляробцаў. Яго сімвалы – гэта белы колер і вянок з вясенніх кветак. У беларускіх паданнях ён часта выступаў не як бог у строгім сэнсе, колькі як персанаж народных абрадаў, звязаных з вясной і ўрадлівасцю. Яго імя паходзіць ад корня яр, звязанага з вясеннем, маладым і палымяным. Весной расцветают не только природа, но и женщины. И понятно почему. Так, і я разумею ўжо чаму. Таму што добразычлівы Ярыла і прыгожая Лада і Лёля спрыяюць абуджэнню як прыроды ад сну, так і нас, жанчын. В нашей школьной библиотеке работает интерактивная книжная выставка, которая называется «Душой весны. Природа ожила». Запрашаем на нашу выставу. Весна – время обновления, света и вдохновения. Наша книжная выставка «Душой весны природа ожила» погружает в атмосферу пробуждения природы после длительного зимнего сна и предлагает книги, согретые теплом, поэзию, классические описания природы, уютную прозу и добрые детские рассказы. Книга с одноименным названием «Душой весны природа ожила» написана ярким и образным языком. Здесь вы встретите стихотворения Некрасова и Тютчева, рассказы Бианки и Чарушина об удивительном мире природы весной. Вас приятно удивят книги не только с красивыми картинками первых весенних цветов, но и с интересными произведениями о красоте весенней природы. «Прострел раскрытый», «Легенды о полевых цветах», «Живая книга природы», «Легенды о цветах», сборник стихов русских поэтов «Весна». Маленьких читателей заинтересует красочная книга Виктора Кожуры «Покатилася Сонейка» про название весенних месяцев. Книга Соколова-Микитова «От весны до весны» привлечет познавательными рассказами и сказками о весенней природе и животном мире. Также на нашей выставке представлены книги о птицах, обитающих в наших краях весенней порой. И можно разгадать филворд «Перелетные птицы». Это книги Федора Гуриновича «Наши друзья от А до Я», книги серии «Маленький профессор», «Птица года», «Большой веретенник» и «Хохлатый жаворонок». Можно познакомиться с книгой Михаила Позднякова «Черные аисты» о птицах и растениях, занесенных в Красную книгу. А для самых маленьких читателей будут интересны книги «Птушиная азбука» Федора Гуриновича и Марины Шупо «Птушиная азбука». Весна в окно стучится, пришла ее пора. В подтверждение этой фразы предлагаем книгу Виктора Гордея «Котики на вербе», Василия Жуковича «Гуканье весны», книги из серии «Маленький профессор», «Секреты радуги» и «Почему идет дождь» и многие другие книги, имеющиеся в нашей школьной библиотеке. Откройте для себя новые страницы и встретьте весну с интересной книгой. Вясна гэта вельмі цудоўна, але мы, Алёна Михайловна, не павінны і забыць пра асноўнае першае веснавое свята – Международный жаночий день. А мы и не забыли. Поэтому для вас, наши дорогие девочки, девушки, женщины, видеооткрытка.
Напрыканцы нашай праграмы нам хочацца шчыра павіншаваць усіх дзяўчатак, жанчын з гэтым вясеннім святам. Жадаем вам цудоўнага пазітыўнага настрою, сонейка ў душы, а ў сэрцах цяпла. С праздником весны и красоты всех! Желаю вам моря цветов, искренних комплиментов и только хороших новостей. А сейчас для вас стихотворение Аллы Владимировны «А кто яна?». Усяго вам добрага! До новых встреч! У яе вачах блакіт нябёс і хваляў, у яе руках сіла зямлі, мяккасць льну. Яна ідзе рашуча праз гады і далі, захоўваючы ў сэрцы веру і вясну. Яна – гэта сталь, дзе і лён, і арнамент ствараюць малюнку дзівосны ўзор. Яна не баіцца складаных экзаменаў, смела крочыць да вяршыняў і зор. Яна – гэта бераг, дзе знойдзеш спакой. Яна агонь, які палае ў халадэчу. А вечар, ахінуты цішынёй, яна сагрэе незабыўнаю сустрэчай. Энергіі, вядома ж, яна шмат траціць, бо яе душа шырэй за неба. Яна падтрымка кожнай утульнай хаце, лепш за яе не знайсці, ды і не трэба. Яна жаданню жыць прычына, яна любоў нясе ў свет. Спытаеце вы, хто гэта? Жанчына, у ёй схаваны цэлы сусвет. Жанчыны, кветкі нашай Беларусі, пад мірным небам квітнейце вы заўжды. Жанчына беларуская я, і гэтым ганаруся. Сваю любоў нясу я праз гады.